30 студзеня 2026 года спаўняецца 105 гадоў з дня нараджэння вядомага грамадскага дзеяча, вучонага, педагога, народнага пісьменніка Беларусі Івана Пятровича Шамякіна. Філіял Залесская сельская бібліятэка і бібліятэка Залесскай сярэдняй школы запрашаюць прыняць удзел у відэамарафоне «Чытаем Шамякіна разам», пазнаёміцца з творамі цудоўнага мастака слова, апынуцца разам з яго героямі і не застацца абыякавымі да іх лёсу. Відэамарафон «Чытаем Шамякіна разам» – гэта даніна памяці славутаму земляку, класіку беларускай літаратуры 20-го стагоддзя. Урывак з рамана Івана Шамякіна «Сэрца на далоні». Яраш сядзеў у ардынатарскай і курыў. Ён стаміўся. 3 гадзіны каля аперацыйнага стала, 2 цяжкія аперацыі. Асабліва стаміла апошняя, на дзіцяці. Аперацыі на дзецях заўсёды стамлялі яго. Колькі год практыкі, слава лепшага хірурга в вобласці, а хваляваўся ён сёння, як студэнт. Попел ад папяросы упаў на халат. І адразу ж спрытная рука нячутна падставіла попельніцу. Яраш падняў галаву і з удзячнасцю зірнуў на аперацыйную сястру. Ён ведаў, што гэтая дзяўчына улюблёна ў яго, і ён таксама любіў яе. Маша, не гледзячы на сваю маладосць, была лепшай аперацыйнай сястрой з усіх, з якімі яму давялося калі-небудзь спрацаваць. Яна разумела кожнае яго слова, кожны рух, жэст. Варухнулася яго левае брыво, і яна ведала, які інструмент трэба падаць. Збегліся змаршчынкі на пераносіцы, і Маша папраўляла асістэнта. Яна умела так прамакнуць пот на яго лбе і вісках, што ні на секунду, ні на міг не адрывала ад хворага, не перашкаджала аперацыі. І яна ўсё умела і ўсё ведала. «Залатая сястра», — сказаў неяк Яраш. Урачы прынялі гэта за жарт. Маша была рыжая, і не проста рыжая, а ўся агніста-чырвоная. Чырвоныя косы, бровы, нейкія залацістыя рудзінкі абсыпалі нос, шчокі, рукі. Тады Ярашу стала шкада яе. Яму заўсёды была шкада непрыгожых жанчын. І ён больш ніколі не казаў «залатая сястра», нават завочна. У добрым настроі ён казаў пра яе «мой хірургічны геній». Іван Шамякін, урывак з аповесці «Бацькі і дзеці». Даўно гэта было. У нашай вёсцы 2 сястры былі – Уліта і Марфа. Праўда, у нашай вёсцы жыла адна Уліта, а Марфа пашла замуж за раку, кіламетраў за 12. І няроўны ў іх лёс быў. Уліта жыла бедна-бедна, але затое дзяцей яе поўная хата. Як кажуць, што не год, то прыплод. А Марфа за багатым чалавекам раскошвала, але Бог ей не даў ні аднаго дзіцяці. Гаравала яна ад гэтага, а пасля папрасіла ў старэйшай сястры, каб аддала яна ёй малодшую дзяўчынку. Тая ўжо 9-й у хаце была. Згадзілася Уліта, хацелася ёй шчасця да свайго дзіцяці. Бо як тады мы шчасце разумелі, багатая з пагасам, значыць і шчаслівая. Узяла Марфа нямаўлянка, каб яна нічога не разумела і не ведала ад маці, ні лічыла. Усынавіла, значыць, адгукнуўся малады чалавек з верхняй паліцы. Удачарыла. Дзяўчынка ж гэта была. Папрасіла старая і чамусьці цяжка ўздыхнула. Ну, жыве. Дзіцятка гараваць пачала. Да цёткі мама, ды мама і больш ведаць нічога не ведае. Гады 3 ёй ужо было, а можа, 4-й ішоў, калі аднойчы прыйшла Уліта на свята у госці да сястры. Пагасціла 2 дзянёчкі, пацешыла са сваёй ганачкі, дадому сабралася. Сястра ёй на дарогу добрую кастру гасцінцаў налажыла і сама пашла правесці. Ну і ганачку з сабой взяла, дзяўчынку. Ідуць, размаўляюць, далёка зашлі бачыць, змарылася малая.
Марфа кажа ёй: «Дай я тебе, дзяцюшка, поднясу». А яна ў адказ: «Мамачка, няхай меня цёця поднясе, у яе ручкі мягчэйшыя». Пабялела Марфа, злость апанавала яе, расціла 2 гады, песціла, і цяпер яна вось як, руки яе цвёрдыя. А Уліта вось-вось заплача, слова не можа вымавіць. Марфа злосна пытаецца: «Ды, можа, ты і пойдзеш да цёці?» «Пайду, мамачка, пусці мяне». Не вытрала Уліта, кинулася до Ганночки, схапила на руки. «Дочушка ты моя милая, сонейка ты мое неподнаглядное, хіба я тебе зараз кому-нибудь отдам? Даруй ты своей дурной мати, не крыдуй, сестра, не дам я тебе ее больше, не дам». Вось яны, якія матчыны руки, самые мозолистые, шурпатые, а все равно самые мягкие. Дитя не подманишь, яно разумее сапраўдную ласку, а Ганночка, что ж, выросла в своей бедной хате, ничто себе. Цяпер сама уже маці, 2 деток мае, у калгасе нашым працуе. Баявая такая жанчына, с гонором за эту боевую жанчыну скончила рассказывать старая. Иван Шамякин. Отрывок из романа «Злая звезда». Как мне хочется пить. Только теперь я понимаю, что такое жажда в пустыне, жажда в Полесье. Раньше над этим я посмеялась бы. Человек умер от жажды над Припятью. Больно смеяться. Потрескались губы, а еще я натерла ногу. Сниму туфли. Не нужно, Ирина. Какие муки. Ни разу даже в голову не приходило, что переживу муки матерей и детей, убегавших от войны. А мы же, мы не убегаем, мы идем на нее, на войну. Болят не только губы, болит и язык. Потрескался тоже. Это не описано ни в одной медицинской книге. Такая жажда, когда трескается язык. А что потом? Немота. Раньше в покаянии люди давали зарок молчания. Самая страшная кара — жить среди людей и молчать. Правда? Ольгу Андреевну тревожила Иринина говорливость. Не свойственно это ей, сдержанной, серьезной. Такой бывает от страха. О Боже, пощади, не дай поселиться страху в душе ее, ибо страх — смерть. Где же напиться ей? Напрасно не дала из колодца. Не насыпались же туда в узкую бетонную трубу эти проклятые, как их называют, невидимые, неслышимые, без вкуса и запаха. Они вокруг, эти частички материи, и они смерть. Иван Шамякин. Роман «Возьму твой боль». Головный герой романа Иван Батрак, сирота войны. Маці, сястрычку і бацьку знішчылі мясцовыя паліцаі. Іван Батрак, ужо дарослы чалавек, мае сваю сям'ю, працуе ў калгасе ў роднай вёсцы. Але праз 35 гадоў у вёску вяртаецца паліцай па мянушцы Шышка, які страляў у хлапчука Івана Батрака. Гэтыя ўспаміны не даюць, і боль не даюць яму жыць. І вось на сходзе у калгасе ён просіць слова і гаворыць наступныя радкі. Вы знаете, кого я успоминал? Бацьку свайго, Корнея Батрака. Про яго я думаў, як ён жыў тыя месяцы пасля, як яны сям'ю нашу пагубілі, пастралялі, матку, сястрычку маю Аньку і дзіцятка тое, якое не нарадзілася. Можа, я толькі цяпер зразумеў, як бацька жыў тыя месяцы, зіму тую і вясну,
Тады я быў малы, 8 год не ішоў. У малых раны гояцца лягчэй. Хоть и я помню, обираю на партизанской кухне бульбу, а потом успомню матку и зальюся слезами. Утяку у шалаш конюшню. Зима была лютая. Зашиюся у сена под конские морды. Им, коням, свой дзіцячы боль выплакваў. Бабы, партизанки, давали мне поплакать. А потым вялі ў сваю зямлянку, суцяшалі, разумна жалели сироту, каб не жалостивить личные. А бацька чорны хадзіў, страшно кашляў усю тую зиму, піў много, але ніколі не п'янеў. Не на людях, а калі адны заставаліся, абдымаў мяне, прыцяжкаў, аж набалела мне, і адно шаптаў: «Сынок, сынок!» Мало калі што гаварыў, один раз попросил: «Ты запомни их, сынок, запомни!» И назвал прозвище немцев, коменданта района и командира отряда, зондеркоманды и наших полицаев. Бацька часто ходил на задание, калі ходил, а калі ездил на коне у сядле. Тады, приметив я, ён и приходил обнять мяне, калі на коне ехал. Тады я здагадаўся, а цяпер знаю, сюды ён ездзіў у Дабрынку, на папялішча тое, ці на магілу. Была магіла, пахавалі людзі добрыя маю матку і сястрычку. Бабу Жульяну не спалілі, толькі застрэлілі. Старыя, самыя старыя дабрынцы, не гледзячы на карнікі, што карнікі стаялі яшчэ ў сяле, пахавалі забітых. Ездзіў бацька на папялішча хаты, на магілкі, бачыў яго на папялішчы сусед наш, пакойны дзед Яўцех Крупянюк, расказваў: выйшаў, кажа, на досвідку летам, гэта было, на папялішчы бур'ян парос, а там, у бур'яне, як стогне хто, як стогне. Легенда ходила по сяле, что кожную ночь на папялішчы хаты нашей дзіця з'являецца, у белой сорочцы до пят. Анька, сястрычка моя, маму шукае. Глуміліся бандыты над імі, усяго пасеклі кулямі. Можа, сотня ран была на теле бацькі, вочы выкалалі. Колодежны на суде быў, калі іх судзілі, фашысцкіх службакоў. Двоих ён пазнаў з тых паліцейскіх, што прыязджалі да старасты Хударастава Лапая і Свірыдава з Хамоўкі. Іх павесілі, а шышку далі 25. Не было яго, калі ў гарнастаях людзей спалілі ў царкве. Не паехаў ён на гэтую аперацыю, хворым прыкінуўся і тым апраўдаўся. А на судзе гэта было галоўным абвіненнем добрынскім паліцаем. Ніхто не даказаў, што нашы сем'і стралялі паліцейскія. Тады зондеркаманда наляцела, і все нібыта яны учынілі, карацілі з батальёна СД. Але быў адзін сведка, калі сям'ю нашу знішчалі. Я пад печчу сядзеў, і ён, шышка, шукаў мяне аўтаматнымі чэргамі. Калі б матка лаза таго не зрабіла, а можа, ён свой гарачы аўтамат і на Аньку перавёў. Каму яна крычала: «Дядзечка, не страляй у мяне!» Каго знала, таго могла так просить. Я знаю, за одно и то ж другі раз не судять. І я свої руки не замараю, але дыхаць з ім адным паветрам мне цяжка, таварышы, не могу, поймите. Иван Шамякин. Урывок из романа «Злая зорка».
Трывога, якая тлела з моманту, калі Глеб за вясельнага стала паплыў на сваю станцыю, шуганула полымем. Можа, не меншым за тое, што выбухнула на самой станцыі. Ох, як моцна гарыць у жаночым сэрцы і любоў, і ласка, і страх. Пазваніла дадому, гаварыла з маці, дыктавала малаадукаванай жанчыне, якія кнігі ёй трэба перадаць сёння ж, першай з машынай, якая пойдзе ў райцэнтр. Гэта былі кнігі па радыяцыйнай медыцыне. Іх было нямнога, але маці ўсё роўна занепакоілася. Зноў кнігі? Дачушка, да не забывай ты сваю галоўку, дай ёй прасвятлець, 7 гадоў набівала. Можа, не ты, мама, набівала, чым трэба? А вось што трэба, не ведаю. Боже, які жах! Ні сімптомаў хваробы, ні метадаў лячэння, ні рэцэптаў, нічога ў галаве няма. Але ж як нас вучылі, больш слоў было пра атамную вайну, чым справы. У паліклініцы папаўзлі чуткі аб выбуху на станцыі, якія нібыта прывёз шафёр з аўтабазы, украінец. Быў пажар, выбух і ніякага афіцыйнага паведамлення, чаму маўчыць свёкар. Там яго сын. Не могуць райком і райвыканком нічога не ведаць. Узлавалася на старога пыльчанку. Але менавіта таму, што узлавалася, пазваніла яму з кабінета загадчыца паліклінікі у прысутнасці калег. Сказала і пра Карповіча, і пра чутку аб выбуху. Прозвішча шафёра назвала, як бы падказваючы: «Паклічце яго, спытайце». Владзімір Паўлавіч выслухаў моўчкі, цярпяліва. Сказаў па-бацькоўскі ласкава: «Ірына, дзіця маё, ты ж у нас самая мудрая і спакойная, а раскаляеш дрот ад таго, што ўцёк адзін панікёр ці меле языком з перапою нейкі забулдыга. Я разумею тваю трывогу за Глеба, але запэўніваю, што нічога страшнага не адбылося». І яна паверыла, што свёкар гаворыць праўду. А Владзімір Паўлавіч, паклаўшы трубку, пакутваў, што сказаў блізкаму чалавеку, які перажывае за яго сына, які ён сам, няпраўду. Ён знаў немнога больш, чым яна, але што не адбылося нічога страшнага, гэта падман і сабе, і людзей. Маша, урывак з аповесці «Першае спатканне». У бакой заверла Вера у нацыянальным убранні з вянком штучных кветак на галаве. Чулася да Сашы: «Наставай, Яна, зараз отступай Женю». Ён узяў баян, а ўпэўнена накіраваўся да сцэны. Хлопцы мукліва расступіліся, гладзелі цяпер ўжо з павагай. У пакойчык заглянула арганізатар і канферансье сутар райкома камсамола. Коротко спытаў: «Гатовы?» І, не чакаючы адвета, адразу пабег аб'яўляць. Прагучаў яго самаўпэўнены голас. Выступае вучаніца 9 класа Женя Паплаўская, акампаніруе вучань 7 класа Іван Дубейка. Саша ўзмагнуўся, страшэнна абражаны. «Што гэта?» – падумаў ён. Здзека, насмешка, ці, можа, адчыніў іх баяніст? Дык чаму яны не сказалі? Ён увіў Ілюка у сваіх таварышах, іх пільны насмешкі, уцячы, знікнуць, пакуль нехта са сваіх не ўбачыў гняту. Ён кіраваўся па місці і тварам у твар сустрэўся Жені. Яна была больш бледная, чым звычайна. Яна, мабыць, адразу зразумела яго намер, бо хутка схапіла за руку, моцна сціснула. «Побач нас, Саша. Вытнік гэта нейкі. Раздзяла. 5 разоў сказала яму. Я сама мірю, пачакаю». Яна такое ж ласкава глядзела, што Саша адразу забыўся на сваю крыўлю. Хуценька узбегшы на прыступак на сцэну, Женя адразу адказала: «Таварышы, памылка. Акампаніруе Саша Карагневіч з Весёлаўскай школы». Прымлівалі воплескі, ды такія дружныя гучныя, што, здавалася, задрыжалі сцены, забрынчаючы ў вокнах. Але воспускі гэтыя прарэзаў адзінокі свіст, і яны сціхлі. «Няўжо Ілюк?» – падумаў Саша, а яшчэ член камітэта. І на знарок на злосць сяду выйшла на сцэну, упэўнена з усмешкай.
Тады ў зале зноў зляцелі водсплескі, удары і сотнями колыбельных крылаў. Дальше з роду аккомпанировать Саша из костей. Пасля марыў, што дзяўчата былі, а спяваць незвычайна, што ўсе будуць у захапленні ад яе голасу. І ён, Саша, зможа пасля ганарыцца, што дапамог выявіць такому выключнаму таленту. Иван Шамякин, пастух. Стояла зима, лежал глубокий снег. В леснічоўцы нам двоим с братом было одиноко. В той час батьку перевели на другі обход, под вёску Краўцоўку. Там у сосновым бары стояла одинокая хата лесника. І зімою я з нетерпением чакаў весны, уяўляў, як паганю статок у лес, і нічога не буду бояться, ні ваўкоў, ні злодзеяў. Уяўляў сябе сталым пастухом і радаваўся, што мне даручаць такую адказную працу, чытала Данілкевіч Арына. Іван Шамякін, уривок з романа «Серце на долоні». Ён, напевно, грузі удихнув у повітря і одразу відчув себе легше. «Ложите спокойно», – строго сказала сестра і вийшла з кабінету. Ён глядів у білу столь і бачу серце, живое, такое на долоні, на широкій добрій долоні. Йому не робилося страшно і неприємно. Ён з цікавістю углядався у гэты маленький і вельмі складаны апарат. Ён мацаў сваё сердце, слухаў его удары. Але як толькі тоўсты палец здавалася, чужы варожы, набліжаўшыся, каб паткнуць гэты жывы камячок, Кирилл увесь скаланаўся, быццам хацелі прыткнуць яго сэрцам. Зажмурыўся, круціў галавой, каб рассеяць прывід. Так паўтаралася колькі разоў, і яго пачало трохі ліхаманіць. Иван Шамякин, пастух. А ночью я збаўляўся з майкой, а яна мотнула головой и ударила рога мяне ў живот. Не балюча. Рог быў тупы. Бацька падразаў усе вострыя рогі, бо раней адна карова прабіла другой бок так, што раненую прыйшлося прырэзаць. Але майка гэтым тупым рогам падчапіла пад папружку і падняла мяне, і панесла на здзіўленне усім каровам. Я метляўся на яе розе, махаючы рукамі і нагамі. Але не толькі мне хацелася вызваліцца з таго раптоўнага палону. Маці таксама хацелася скінуць мяне з рога, і яна мела розум. Полезла ў самы гушчар, церла мяне аб кусты, ажно працарэбіла там прасеку жывой ножкай. Невядома, чым бы гэта скончылася, але, на шчасце, папружка лопнула, і я чмакнуўся на зямлю. Чытаў Горбачов Ягор. Иван Шамякин. Урывок з романа «Серце на долоні». Женщины ішли до дубов, за якими іскрився тисячами сонця тухлата люстра води. Лето стариці раки, самораки не видать. У незапомные часы она отступила от лесу на добрый километр. Идет только червоный слуп ліхтара на березе. Луг не ровный и не гладкий, он перерезанный старицами ровчаками, канавами, береги яких заросли возняком. На узгорках стоят дубы, у заречной далечы синее лес. Длинных хомяков выглядаються стрехи хат. Але усё давно нідзе, нават у широкім полі. Няма такого адчування простору і неазбежнасці, як тут, асабліва, калі глядзець вось з такой вышыні. Дзіўна, што неба тут таксама здаецца вышэй, чым дзе ў іншым месцы. І бачыш усё адразу, зялёную зямлю і блакітнае неба, і ваду. Няхай мала яе, але яна адлюстроўвае ўсё, неба і дубы. А подвернися назад і бачиш одну диву природи. Лес, цудовний бор, сосна у сосну, обступав невеликую обжитую поляну. Слева лежит ручья, что отделял лес от лугу. Сосны соступали место дубам-осилкам.
яких немного зосталося в наших лісах. Шамякін пастух. За одну першую раніцу развеліся ў дым усе мае зімнія мары і фантазіі. Я зразумеў, якая гэта невыносная, пакутлівая праца пасвіць каровы такому малому. Вясна была мокрая, камароў развялося, хмары цёмныя, яны клубкамі віселі над жывёлай. Цёлкі і бычкі адразу рванулі ў гушчар, у кусты, ратуючыся ад камарэчы. Я не мог іх сабраць у адну чараду. Згубіў некаторых, а помніў строгі бацькаў наказ. Глядзі, каб у поле не выскаквалі, патраву не зрабілі, за патраву з краўцоўцамі не разлічышся. А цёлкі, бычкі якраз і рваліся туды, у поле, бо там ветер разганяў камароў. Ды і жыта, ячмень смачнейшая за лясную траву. Вярнуўся я без чарады, баючыся бацькі, у хату не заходзіў, плакаў за хлявом, каб пачула маці. Пачула! Заплакала сама. Знайшла коров, помогла мне пасвіць. Читала Світлана Ігнатюк. Іван Шемякін. Уривок з оповідання непригожие. Вёсочка была в самой далеком сельсовете, аж за лесом. Сказали мне, когда я спытала пройти туды, а лес гэта сне ў далечыні, падпіраючы ласкавы асенні восхіл. Ішоў кастрычнік, дзень бурны, але даволі яшчэ цёплы. Только што праплыло бабіна лета і павуцінне акрыло сухі прыдарожны днём. Ёсць культурная паэзія ў асеннім полі. Хоць на першы погляд здаецца, яно пустое і панурае. Калі вясна людзей на лукі нараджае жаданне гарэць весяліцца, бегаць і скакаць, а ўлетку цягне ляжаць на леску, бездумна углядаючыся ў бездонны блакіт неба. То восень хочацца ісці па палявых дарогах бескрайнай галечкі. Думаць, не ведаю як каму, а мне асабліва хораша думаецца ў асеннім полі. Нідзе там не плывуць так спакойна, шырока, павольна, нідзе не ўбую іншую пару года. І з'яўляюцца такія эпічныя сюжэты, як крутой бязлюднай палявой дарозе, на якой цяжка нават спыніць на чым-небудзь позірк. Хіба толькі падзівішся, каб у гэтай гарэзе ветер охраняецца столькі вішнёвага, грушавага і бярозовага лісця, што ім забіты каляіны. Здаецца, што дароз блізка няма, ды і вішнікі віднеюцца з аднаго і другога боку дарогі. У вёску, што туляецца там, дзе шырокая палявая раўніна хопіцца невялікімі узгоркамі, перасякаецца доламі і ручнікамі. У асеннім лесе таксама добра думаецца, але думкі там маюць іншую форму. Яны яркія, кароткія і хутка змяняюць адна адну. Можа, гэта таму, што ўсё навокол гарыць фарбамі згасаючага сонца, цёплымі фарбамі жыцця і змагання, якія заўсёды ўключаюць. Ішла, што перашкаджае спакойнай і павольнай плыні думак, шуміць лес, шамаціць пад нагамі лісце, дзіўным веерам унутры бакет цівы насыпала на яшчэ зеленаватую траву залатовых прыгажуных бярозак. Як яны гараць, гэтыя ліснікі, сапраўдны, як тыя залотаўкі, і зусім не падобныя на тых сваіх сестёр, якія ўглыбіліся ў полі ў каляінах. Тыя скамечныя, скруча, пачырнелыя, а на гэта глядзіш, і ажно вачам плача. Пастух. Стояла зима, лежал глубокий снег. У леснічоўцы нам двоим с братом было одиноко. У той час бацьку перавялі на другі абход, пад вёску крацоўку. Там у сасновым бары стаяла адзінокая хата лесніка. І зімой я не з цярпеннем чакаў вясны. Уяўляў, як паганю статак у лесе і нічога не буду баяцца. Ні ваўкоў, ні зладзеяў. Уяўляў сябе сталым пастухом і радаваўся, што мне даручаць такую адказную працу. Папрасіў дзядзьку Трышку, які прыехаў да нас з далёкай крамы, прывезці мне пугу. Чытаў Ярослав Покалюк. Иван Шемякин, пастух. Стояла зима,
ляжаў глыбокі снег. У леснічоўцы нам дваім з братам было адзінока. У той час бацьку перавялі на другі абход, пад вёску Краўцоку. Там у сасновым бары стаяла адзінокая хата лесніка. І зімою я з нецярпеннем чакаў вясны, уяўляў, як паганю статак у лес і нічога не буду баяцца, ні ваўкоў, ні зладзеяў. Уяўляў сябе сталым пастухом і радаваўся, што мне даручаць такую адказную працу. Чытаў Мусаева Іван. Іван Шамякін. Отрывок із оповідання «Пеше споткання». День видався теплим, при садиску припекало сонце, а либо мозний ветер. Я угнав по небі редкі білі облачки, свистав у яше голых калинках присад. Давние почки были затянуты шире с мухой. Хутко подсыхали дороги, по песчаным узгорках ветер урывал снимал пылу, на уяву у наполненной безногой водой лягушинки. На вышедших месяцах зиглево подсыхала радио тракторы, а с полночного року хвойников и у глубоких ирвах яши лежал черный снег, просованный ветрами, тепло запорезанный першими весновыми ручейками. Саша не рискнул вести в такий час кратейшей дорогой и пошел на шляху до райцентра, а тут почил сын. Идти было приемно и легко. Насыпал мощно пахло смолой, каменным луком, металлом и еще нечем сырьем, своесобливым, чем не пахнет чехонным сыром. И разом с этим пьянил знакомый свыклый пах безнового поля. Область почернела живот, огороженный пустохом, ельнику росла глазами. Червоные дубцы ее съявлялись от тяжелых буйных желтых порошков, які сыпливо мощно пахли весной. Чехонка проходила по равнине, без пятного повороту. Бегала она у бескрайнюю далечь. За лес, то синел над небосхилем, сужался там у лесе бачную струшу. Блищали на сонце реки, і здавалося, що яны будуть гэта вже, як і телеграфні проводи. Так не так, звонка, а гуки я не стояла.